Бабарыка, Ціхановскі і байкот. Ці магчымая перамога? Якая перамога? Вы пра што? Скажа разважлівы глядач. Все ж вядома. Ярмошына намалюе лічбы, як заўжды. Протесты, калі яны і будуць, раздушаць, удзельнікаў пасадзяць. Прагноз можна рабіць хоць зараз. Але прагноз можа ў выніку і правільны, але ён насамрэч не перадвызначаны. Сотні людзей, якія прыйшлі на камароўку ў Менску падтрымаць жонку блогера Сергея Ціхановскага, тысячы людзей, якія літаральна за пару дзён запісаліся ў ініцыятыўную групу Віктара Бабарыкі, сведчанне таго, што нікія зрухі ў беларускім грамадстве ўсё ж адбываюцца. Цяпер яны проста выйшлі на паверхню, сталі бачныя, атрымалі, так бы мовіць, імёны. Зразумела, гарантыяў няма ніякіх. Вось некаторыя вераць у цудадзейны байкот. Маўляў, усе, хто гуляе ў псеўдавыбары, гэта марыянеткі, гэта памагатыя рэжыму. Ну, а ў чым, калі разабрацца, спадзеў на байкот, як на некі палітычны праект, некі план? Людзі масава не пойдуць на выбары, і якія б лічбы яўкі не агучыла Ярмошына, яны будуць, так бы мовіць, скурай адчуваць, будуць ведаць, што большасць прагаласавала нагамі. Гэта як у казцы Андэрсана. Кароль-то голы. Разлік менавіта такі. Ну так, а на што, па вялікім рахунку, разлік у таго ж Бабарыкі ці у Ціхановскага? Ды на тое самае. На народнае адчуванне скурай, што ў народу з'явіўся новы лідар, новае ўвасабленне, што вось быў Лукашэнка, ды ўвесь выйшаў. Разлік на тое ж. І падставаў разлічваць, ну, так выглядае, паболей. А вось збіралі ў інтэрнэце подпісы за адстаўку Ярмошынай. Ну, такі крок у рэчышчы байкоту. Ведаеце, колькі сабралі? Каля 10 тысячаў за 9 месяцаў. А Бабарыка сабраў 10 тысяч за 3 дні, як у той рэкляме. Адчуйце разніцу. Як той рэкляме, адчуйце розніцу. Усё ж народны давер звычайна губляецца тады, калі яго набывае нехта іншы. Даўно сказана, што светам правіць народнае меркаванне. І гэта не пра дэмакратыю, ці прынамсі не толькі пра дэмакратыю. Так было заўжды да ўсялякай дэмакратыі. Абрыналіся вялікія царствы, сыходзілі ў нябыт уладары, якія здаваліся ўсімагутнымі і вечнымі. Кожны раз это здавалася цудам, але такія цуды здараюцца рэгулярна. Ёсць пытанне, як абараніць галасы, але галоўнае пытанне, а ці будзе што абараняць? Ці будзе што абараняць? Сачыце за хадой кампаніі на сайце Свабоды. Свабода.орг.